Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Паспяховыя, таленавітыя, мэтанакіраваныя. У Мінску прайшло свята выпускнікоў ВНУ. Першыя зоркі на пагонах. Афіцэрскі склад папоўнілі выпускнікі Белдута. Выпрабаванне на трываласць. У Гомелі прайшоў экстрэмальны забег «Рысіная сцежка». А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Гісторыя, якую яны пішуць самі. Сталічны футбольны манеж сёння прыняў маштабнае рэспубліканскае свята выпускнікоў вышэйшых навучальных устаноў. Наперадзе ў гэтых амбіцыйных хлопцаў і дзяўчат сур'ёзны крок у прафесійнае жыццё і статус маладых спецыялістаў. Гомельскі рэгіён на ўрачыстасці прадставілі каля 240 лепшых выпускнікоў вобласці. Тацяна Піменёнкава з падрабязнасцямі. Больш за 300 кіламетраў дарозе і вось ён фінішны адлік. Галоўнае свята студэнцтва пачынаецца не на сцэне, а прама тут, у пакоях студэнцкай вёскі. Хлопцы прасуюць кашулі, дзяўчаты наносяць фінальныя рысы да вячэрніх вобразаў. Арганізатары далі выпускнікам час, каб настроіцца і бліскаць ва ўсёй прыгажосці. Да мерапрыемства засталіся лічныя гадзіны. Як мы бачым, у калідорах зараз зусім пуста. Мы зараз заглянем з вамі ў адзін з пакояў, каб паглядзець, як збіраюцца дзяўчаты. Девочки, здравствуйте. Здравствуйте. Как проходит ваша подготовка? Ну, на таком уже окончательном этапе, скажем так, уже накрасились почти, подготовились, осталось надеть платье и можно выходить в бой. Сярод тых, хто гатовы прыкоўваць погляды, Кацярына Блакевіч, выпускніца факультэта фізічнай культуры Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны, ўжо хутка зменіць вячэрні вобраз на спартыўную форму ў адной са школ Гомеля. Але сёння будучы настаўнік фізкультуры дэманструе бездакорнае пачуццё стылю. Свой убор Катя падбірала старанна: трендавы шакаладны колер, высакародны атлас и идеальный силуэт. До сих пор не верится, что уже прошло 4 года, как мы проучились, что мы только сдали госэкзамены, а уже все это празднуем, отмечаем, что через 2 дня мы уже получаем диплом. И, считайте, дипломированные специалисты до сих пор не верится. Поэтому, конечно, грустно осознавать, что это все закончилось, но при этом радостно, что пережили столько моментов вместе, дружной командой нашего факультета и нашего университета. Сёлета эпицэнтрам рэспубліканскага выпускнога стаў футбольны манеж, які на адзін вечар ператварыўся ў грандыёзную святочную арэну. Для выпускніка медыцынскага універсітэта Александра Лысенка гэта найлепшы спосаб перазагрузіцца пасля складаных гадоў начных канспектаў і ўнутраных экзаменаў. Наперадзе ў маладога ўрача сур'ёзная праца ў раёне. Ну а сёння час атрымліваць асалоду ад заслужанага свята. Я поступал на бюджетную форму обучения. Сам захотел поехать в район. Распределяюсь в Брагинский район врачом-рентгенологом. Вот. Распределением я очень доволен, меня все устраивает. Я уже жду не дождусь, когда приеду на первое место работы. Для меня большая честь сегодня находиться на этом празднике. Очень долгие года я шел к этому и наконец-то выпускной. Сёлетні рэспубліканскі выпускны гэта сапраўднае падарожжа ў часе, бо галоўнай тэмай свята стала гісторыя. У гэты вечар манеж ператварыўся ў машыну часу. Учарашнія студэнты з усмешкай узгадваюць хваляванне перад паступленнем і першыя лекцыі. Ну а зараз, пакінуўшы ўсе залікоўкі ў мінулым, хлопцы і дзяўчаты на поўную адрываюцца пад хіты сваіх студэнцкіх гадоў. Сам праздник, обстановка, люди, то, что с нами находятся представители управленческого звена различных структур, наш министр здравоохранения Александр Валерьевич Каджаев. Все просто настолько вдохновляюще и как будто нереально, все кажется сказкой и вызывает только самые положительные, самые яркие эмоции. Я уверена, оставит самые лучшие впечатления. Все очень весело, очень круто, нам очень нравится. И тоже огромное количество людей, масштабы поражают. Очень много фотозон, мы вот сейчас стоим как раз в очереди, все никак не можем сфоткаться. Эмоции от сегодняшнего праздника, они у вас какие? Положительные только. Все очень круто, все нравится на самом деле. Классно, когда такое организовывают. Да, это очень такое мероприятие хорошее. Прям все нравится. Прычым у адзіным рытме з выпускнікамі сёння рухаюцца і тыя, хто ўсе гэтыя гады быў побач. На адной хвалі са студэнтамі рэктары ВНУ. На працягу некалькіх гадоў яны былі для выпускнікоў сапраўднымі універсітэцкімі бацькамі. Накіроўвалі, хваляваліся падчас сесіі, а сёння разам з імі падзяляюць гэтыя трапятлівыя моманты поспеху.
Наши выпускники всегда великолепные, потому что они отличаются глубоким знанием практикоориентированной экономики в первую очередь. И, конечно, это наша фишка, практикоориентированная подготовка, потому что мы очень тесно работаем с субъектами хозяйствования и в первую очередь с организациями системы потребительской кооперации. Такой праздник очень важен вот именно для их адаптации, в коллективном таком действительно празднике, который уже завершающий в их обучении. И, конечно, очень здорово, что для них это будет очень знаменательное, запоминающееся событие в их жизни. Республіканскі выпускны – гэта гісторыя пра найлепшых з найлепшых. Каб трапіць сюды, кожны прайшоў строгі адбор у сваёй ВНУ. Усяго сталіца сабрала каля 3000 выпускнікоў з усёй краіны. Дыпламаваныя спецыялісты, маладыя навукоўцы, будучыя кіраўнікі і, самае галоўнае, патрыёты сваёй радзімы. Рэспубліканскі выпускны ў які раз даказвае, што самае галоўнае багацце Беларусі – гэта людзі. Дзяржава даверыла гэтай моладзі самае галоўнае сваю будучыню. І калі паглядзець у іх вочы, можна сказаць адно, што гэтая будучыня ў надзейных руках. Тетяна Пимененкова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». У афіцэрскім шыфту папаўнення у Гомелі сёння адбылася ўрачыстая цырымонія выпуску ваенна-транспартнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту. На плошчы дзяржаўнага сцяга дыпломы аб вышэйшай адукацыі атрымалі 45 маладых афіцэраў. За плячыма ў хлопцаў 4 гады напружанай падрыхтоўкі. Па яе выніках выпускнікі атрымалі першае афіцэрскае званне і кваліфікацыю інжынер-спецыяліст па кіраванні. Наперадзе ў маладых лейтэнантаў служба ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь и системе Дзяржпагранкомитета. Эмоции неимоверные, очень сложно передать их словами. Долгих 4 года я шел к первому офицерскому званию. Это была моя мечта еще, наверное, с детства. У меня отец военный, дедушка военный. Я всегда хотел связать свою жизнь именно с военной деятельностью, защитой Родины. Павіншаваць выпускнікоў з важнай жыццёвай вехай прыйшлі прадстаўнікі сілавых структур, духовенства, а таксама бацькі і сябры. Для меня эти ребята олицетворяют вообще мощь Белоруссии, будущее Белоруссии. И в строю сегодня стоит мой сын Дмитрий, лейтенант Кривоносов. Это вообще вот прямо мурашки по коже. Я ребятам хочу пожелать по жизни правильного пути. Идти по дороге прямо, не задерживаясь, выполняя все свои обязанности и выполняя это с напряжением и инициативой. И любите, ребята, своих солдат, своих подчиненных. Любовь это заключается в их заботе, обучении. Чувство радости, поднятое настроение, гордости за своего младшего сына, который пошел по моим стопам. Я служил в военно-воздушных силах Республики Беларусь, прапорщик, старший бортовой механик вертолета Ми-26. Прослужил в общей сложности почти 25 лет, уже на пенсии давно. Хочу пожелать выпускнику и всем остальным выпускникам успехов в службе. Выпускнікі развіталіся са сцягам універсітэта і падзякавалі выкладчыкам і камандзірам за падрыхтоўку. Пасля атрымання дыпломаў лейтэнанты зачыталі кодэкс гонару афіцэра ўзброеных сіл і далі клятву абараняць радзіму. Напрыканцы ўрачыстасці выпускнікі прайшлі па плошчы парадным маршам, чаканячы кожны крок. Завяршылася мерапрыемства традыцыі падкідваннем у паветра манет, якія сімвалізуюць зоркі, што падаюць на лейтэнанцкія пагоны. Цягнік перамогі прыбыў у Гомель. Унікальны перасовачны музей будзе курсіраваць па беларускай чыгунцы па 5 ліпеня і наведае ўсе абласныя цэнтры. Экспазіцыя – гэта інтэрактыўная вандроўка ў мінулае, прысвечаная подзвігу савецкага народа ў гады Вялікай айчыннай вайны. Дакрануцца да гісторыі і ушанаваць памяць герояў удалося і нашым карэспандэнтам.
Звонку звычайныя вагоны на рэйках, але ўнутры сапраўдная машына часу. Цягнік перамогі – гэта выстава з эфектам абсалютна поўнай прысутнасці, дзе за кожным акном асобная старонка нашай гісторыі даўжынёй у 1000 чалавечых лёсаў. Імгненне мірнага жыцця, раптоўны пачатак вайны, запал баёў і нарэшце доўгачаканая перамога. 10 вагонаў, 10 раздзелаў гісторыі. Дзякуючы мультымедыйным тэхналогіям і рэалістычным дэкарацыям наведвальнікі могуць максімальна дакладна адчуць атмасферу тых гадоў. Дакрануцца да гісторыі дапамагае аўдыягід. Аповяд вядзецца ад імя машыніста Лідзі. Дзяўчына расказвае аб тым, як вайна змяніла жыццё яе пасажыраў. Дарэчы, у гераіні ёсць рэальны прататып – машыніст гомельскага дэпо Алена Чухнюк. Елена Чухнюк – это, будем говорить, прародительница нашего локомотивного депо. Она еще в детстве пошла работать на железную дорогу, прошла путь от помощника машиниста, дошла до машиниста. Затем застала ее война. Она в войну пошла, водила поезда в блокированный Ленинград, за что в 1944 году получила звание Героя социалистического труда. А я уже 3-й раз в этом поезде. 3-й раз. Очень понравилось мне. Экскурсия хорошая, и сопровождение. Я получил максимум удовольствия. З голасам Лідзі ў навушніках шлях ад Сталінграда да Берліна прайшла гамяльчанка Алеся Хрушчова. Мы сустрэлі дзяўчыну ў адным з апошніх вагонаў, дзе яна уважліва вывучала экспазіцыю пра ваенныя злачынствы і трыбуналы. Яна ўпэўнена, гісторыя тых, хто падарыў нам мірнае неба, павінна цікавіць кожнага. Очень страшно. Я даже не представляю, как люди морально выносили это все. Все люди огромные, молодцы, которые вынесли вот это все. Ну, это просто даже представить невозможно, как можно в войну было настолько быть сильным духом. Мурашки есть? Да, очень. Праект рэалізаваны беларускай чыгункай сумесна з расійскімі калегамі. За гады існавання экспазіцыю наведала больш за 140 000 нашых землякоў. Тыя, хто не паспеў зарэзерваваць квіток, могуць здзейсніць віртуальны тур па музеі на сайце праекта. Алеся Федарцова, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У аграгарадку Веляцін Хойніцкага района адкрылі зону сямейнага адпачынку «Родны куток». Задуманае ажыццявілі дзякуючы перамозе ў конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў. Ён праводзіцца Гомельскай абласной асацыяцыяй мясцовых саветаў дэпутатаў сумесна з абласным саветам дэпутатаў. На адкрыцці пабывала наш корэспандэнт Алена Трацэнка. У ланцужку разам з аніматарамі Даша, Саша, Ганначка, Артур усіх не пералічыць. Аграгарадок Веляцін на дзяцей багаты. Маладых сямей многа, шматдзетных таксама. Совет, он у нас молодой, трудоспособного населения, то есть молодежи гораздо больше, нежели пенсионеров. Допустим, если брать сельские школы, то Посележская школа, она является одной из самых крупных в районе, это 111 учащихся. Велятинский детский сад, это 21 учащийся. У нас очень много многодетных семей на территории Совета, это более 30. Вот. В данном агрогородке проживает более 15 многодетных семей. Менавіта шматдзетныя сем'і, прызнаецца Кацярына Місючык, натхнілі яе на напісанне праекта стварэння зоны сямейнага адпачынку. Вось такім у марах бачыла яна родны куток. Адукацыйны курс школы рэгіянальнага развіцця дала старшыні паселецкага сельвыканкама неабходныя веды для напісання праекта. А група аднадумцаў і актывісты-жыхары аграгарадка веру ў станоўчы вынік і падтрымку, у тым ліку фінансавую. В состав инициативной группы входили, конечно же, депутаты, старосты деревень, руководители предприятия, учреждения образования. Большая роль здесь именно молодых мамочек, которые просто горели этой площадочкой. Она для них была очень важна, она им была нужна. И поэтому они, как инициаторы, выступали, и средства собирали, и что-то и устанавливали здесь, и укладывали этот газончик. То есть они принимали активное участие. Мы давно мечтали, чтобы у нас были такие же игровые комплексы, как и в городе. К тому же он по качеству и по красоте не уступает городским. Думаю, если агрогородок и в дальнейшем будет развиваться и преображаться, молодые семьи не будут покидать свой родной край. Мы очень благодарны за эту площадку.
Гэтая пляцоўка яркі прыклад таго, як ініцыятыва жыхароў населенага пункта пры падтрымцы абласнога савета дэпутатаў стала рэальнасцю. Таму і апладысменты актывістам падчас узнагароджання былі гучнымі. Открытие семейной площадки, да еще и символично в год белорусской женщины, это инвестиция в будущее. Ведь счастливые и здоровые дети – залог процветания каждого общества. Уверена, что эта площадка станет местом радостных встреч и приятных моментов. И еще одно тому подтверждение, что вместе мы сможем сделать нашу жизнь более уютной, красивой и радостной. Цяпер на скрыжаванні вуліц насупраць дзіцячага садка ў аграгарадку Віляцін працуе пляцоўка з арэлямі, каруселямі, горкай, лавачкамі і пясочніцай. Нават комплекс для падтрымання фізічнай формы ёсць. Не хапае толькі трэнажораў, але, кажуць, тут гэтая справа вырашальная. Я уже перешла в 4 класс, и мне эта площадка нравится тем, что здесь есть множество разных качель, каруселей, есть большая горка, на которой можно покататься, есть песочница, там, где можно что-нибудь сделать, раскопки провести какие-нибудь. Есть турники, на которых можно полазать. Здесь есть турник как для узкого, так и для широкого хвата. Также есть турник для воркаута. Можно покрутиться, заняться чем-нибудь таким. Также есть штанга, держатель для штанги. Можно покачать пресс и так далее. Несколько подходов по 20 можно сделать, чтобы нагрузка была хорошая. Агульны кошт ініцыятывы склаў 21 000 рублёў. З абласнога бюджэту было выдаткавана каля 19 000. 10% ад сумы сабралі пры ўдзеле жыхароў Веліціна, працаўнікоў сельсавета і раённай улады. Рэалізаваны праект змяніў аблічча населенага пункта, палепшыў умовы жыцця маладых сем'яў і стаў чарговым крокам агульнай падрыхтоўкі аграгарадка да раённых дажынак. Яны ў гэтым годзе пройдуць у Веліціне. Алена Траценко, Сергей Калацей, телерадиокомпания «Гомель» з Хойніцкага района. Самая адказная праца – ратаваць жыцці людзей. Гомельская абласная дзіцячая бальніца далучылася да рэспубліканскай акцыі «Адзін дзень у прафесіі». Галоўная мэта – пазнаёміць школьнікаў з работай урача. Спецыялісты хуткай дапамогі паказалі, як праводзяцца рэанімацыйныя мерапрыемствы. Дзеці змаглі і самі паспрабаваць на манекене зрабіць закрыты масаж сэрца і штучную вентыляцыю лёгкіх. Работнікі эндаскапічнага аддзялення прадставілі сучаснае абсталяванне, якое дапамагае даставаць іншародныя прадметы з дыхальных шляхоў і страўніка. Падобная не рэдкасць у практыцы ўрачоў, якія працуюць з маленькімі пацыентамі. За гады сабралася цэлая калекцыя з батарэек, манет, магнітаў, дробных цацак. Удзельнікі акцыі таксама даведаліся, як аснашчаныя сучасныя рэанімабілі і якая тэхніка дапамагае медыкам у экстранных выпадках. Профориентация основана на то, чтобы, скажем так, дети шли в медицинские учреждения среднего или высшего образования уже с каким-то, скажем так, знаниями и багажом. Пусть минимальным, но все-таки. Вот в том году мы отдали только 49 направлений в средние медицинские учреждения. В этом году уже 43. Я думаю, что с каждым годом будет набирать наше мероприятие большую силу. И я вам хочу сказать, что вот ту работу, которую проводят медики именно в профориентации, она на высшем уровне. Для удзельнікаў акцыі і маленькіх пацыентаў бальніцы правялі забаўляльную праграму. Валанцёры атрада «Адкрытыя сэрцы», прадпрыемства «Гомсельмаш» арганізавалі гульні і конкурсы з ростовымі лялькамі, персонажамі мультфильмов. Это идет от сердца. Мы дарим вот эту доброту, которая есть в наших сердцах. Почему мы называемся «Открытые сердца»? Наши сердца открыты. Мы открыты для всех детей. Дети очень рады нашему приходу, всегда улыбаются, всегда смеются, всегда обнимаются, даже некоторые и целуются. Прафарыентацыйная акцыя «Адзін дзень у прафесіі» у бальніцы праводзіцца не ўпершыню, набірае маштаб і атрымае працяг. Вырваныя розеткі, праводка на скрутках і аплаўленне электрапрыбораў. За 5 месяцаў года спецыялісты Гомелэнерга абследавалі каля 24 000 домаўладанняў грамадзян. Выяўлена больш за 300 парушэнняў.
У групе рызыкі адзінокія і пажылыя грамадзяне, інваліды, шматдзетныя сем'і і тыя, хто злоўжывае алкаголем. Стан камунікацыі энергетыкі ў асноўным ацэньваюць пры замене прыбору ў ліку, а таксама пры аварыйных выпадках. Есть у нас чек-лист, на основании которого замечаются различные нарушения состояния инженерных сетей, то есть непосредственно электрической проводки, электрооборудования, где-то есть электронагревательные приборы. Обращают внимание на розетки, выключатели. Это что касается инженерных сетей. Также, если есть тепловой источник в виде печи, также обращается внимание на состояние этого теплоисточника. Інфармацыя аб парушэннях бяспекі накіроўваецца суб'ектам прафілактыкі для рэагавання. Частку адпрацоўвае Дзяржэнергагаznaгляд з выездам на месца. 5,5 кіламетраў чыстага адрэналіну. У Гомелі прайшоў экстрэмальны забег «Рысіная сцежка», прымеркаваны да Дня моладзі і студэнцтва. Сёлета траса стала яшчэ складаней, а колькасць удзельнікаў павялічылася ўтрая. Для іх падрыхтавалі звыш дзесятка лакацый, сярод якіх вяровачныя пераправы і канатныя пад'ёмы. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. 2, 1, Траса пролягла праз глухі лясны масіў, дзе кожныя 500 метраў новае выпрабаванне на мяжы магчымасцяў. Усяго больш за 20 перашкод на сілу, хуткасць і цягавітасць. Адзін з герояў забегу – атлет Міхаіл Правалінскі. У спорце ён сапраўдны універсал. У яго скарбонцы дасягненні ў дзесятку дысцыплін – ад бегу да сілавых відаў. Нумар 13 на майцы – не змрочны сімвал, а выклік, які ён прыняў з усмешкай. Чертова дюжина, ну знаете, все, что не убивает, делает сильнее, поэтому будем верить, что такое вот число принесет мне наоборот удачу и поможет. Хочу показать лучший результат, хоть и первый раз, многого не знаю, дистанция незнакомая, но буду стараться, если в призах буду, будет отлично, но хотя бы дойти. Рысіная сцежка аб'яднала аматараў спорту з розных куткоў Беларусі. Сярод удзельнікаў і сямейная пара з Мінска, для якой гэта спосаб праверыць пачуцці на трываласць. Разам яны прайшлі праз балоты, вадзяныя перашкоды і сілавыя этапы, каб упэўніцца. Калі побач надзейны партнёр, любы экстрым ператвараецца ў захапляльную прыгоду. На этих соревнованиях впервые узнали через сайт, на котором мы все время регистрируемся на разного рода такие соревнования. Великолепно. Великолепно всюду просто. Да, вы же видите. Особенно водичка. Очень мокро. Бегаем, всякие приключенческие гонки, ориентирование, велосипеды, трейлы. Все с бегом плавание и силовыми. За гэтай відовішчнасцю маштабная падрыхтоўка. Каб пазбегнуць затораў на перашкодах, арганізатары выкарысталі прынцып гандыкапу, а за бяспекай на кожным этапе сачылі дзесяткі суддзяў і валанцёраў. Аднак галоўны поспех турніру – гэта рэкордная цікавасць да яго удзельнікаў. Учитывая то, что сейчас прекрасная погода и много жителей нашего замечательного города на пляжной зоне находится, поэтому мы ее усилили в этом году для того, чтобы люди посмотрели, что это за мероприятие. Мы, честно говоря, не ожидали на такой ажиотаж, что у нас будет. Мы в том году попробовали, да, были шероховатости, мы их исправили и, видать, хорошо исправили, потому что в этом году в 3 раза больше у нас людей. Пасля 5 гадзін бескампраміснай барацьбы вызначыліся імёны пераможцаў у розных узроставых групах. Сярод жанчын лепш за ўсіх справіліся з выпрабаваннямі Тацяна Пехцерова і Галіна Кіпель. Сярод мужчын Артём Точка і Віталь Ключэня. Для удзельнікаў і балельшчыкаў Рысіная сцежка стала не толькі спартыўным выпрабаваннем, але і галоўнай падзеяй святочнага тыдня, якая аб'яднала самых смелых і моцных духам. Крысціна Іванушкіна, Ольга Канавалова, Віталій Сіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Беларусі ідзе экстрэмальная спякота. Сіноптыкі прагназуюць у рэгіёне тэмпературу вышэйшую за 30 градусаў. Дзённы максімум у нядзелю 36, а ў панядзелак і ўсе 38. Аб'яўлены чырвоны ўзровень небяспекі. Спецыялісты профільных ведомстваў узмацнілі кантроль у прыродных экасістэмах. Спякота небяспечная і для здароўя людзей. У групе рызыкі пацыенты з сардэчна-сасудзістымі захворваннямі, залішняй масай цела, а таксама пажылыя людзі і дзеці. Спецыялісты рэкамендуюць у перыяд анамальнай спякоты пазбягаць знаходжання на сонцы. Выратавальнікі АСВОД і МНС сочаць за абстаноўкай на тэрыторыях пляжаў і зон адпачынку. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.